Далёка ад роднага краю, чый вобраз па кроплі збіраў, у трызнені белага маю самотны паэт паміраў. Ён ведаў, што болей не ўстане апошнія злічаны дні, чаму аніхто не загляне з вялікай і мілай радні. Няшчасная доля памерці, у смутку тузе аднаму дзвярыма на першым паверсе хтось грукнуў, здалося яму. Во, крочаць па ўсходках рыпучых, во клямкую бразгае ўжо, і стала ад шчасця балюча. Няўжо гэта праўда? Няўжо? О Божа, сама Вераніка, яго Вераніка стаіць. Галоўкаю русай панікла, журботна, тужліва глядзіць. Букет васількоў і рамонкаў сціскае да сэрца рукою. Праклятая Богам старонка зайшла да паэта ў пакоі. Ну что ж ты стоишь, Вероника? Не бойся, ближе подойти. Я стольких годов тебе кликал, и все ж заставаўся один. Я зведаў хвіліну адчаю у гэтай чужой старане. Цяпер адзінота, я знаю, навечна пакіне мяне. За вокнамі пеніўся буйна захмелены ялцінскі май. За вокнамі сплёснула бухта. Не плач, Вераніка, бывай. Яшчэ ты паспееш самотна наплакацца ў чорнай журбе. Яшчэ ты адчуеш, як моцна яго не хапае цябе. Творчы саюз Інстытута журналістыкі перадае літаратурную эстафету геаграфічнаму факультэту. Падтрымайце акцыю «Чытаем па-беларуску з ваўкам» разам з намі.